У свеце існуюць даволі незвычайныя сімулятары, такія як сімулятар каменю ў лесе, які ляжыць і нахабна не варушыцца, ці сімулятар лусты хлеба, і на іх фоне нават адэкватна выглядаюць сімулятар казла ці мядзведзя. І дзіўна, што да гэтага часу не існавала сімулятара ката, бо тыя ж каты з'яўляюцца амаль што слупам сучаснага інтэрнэту нароўні з кантэнтам для дарослых і толькі сваімі пысачкамі збіраюць мільёны, калі не мільярды падабаек. Спробы безумоўна былі, напрыклад, той же Collateral Damage 2013 года, дзе галоўнай вашай задачай было як мага больш нашкодзіць за вызначаны час, і, як бачыце, яна максімальна аматарская. Французскі распрацоўшчык відавочна ацаніў памеры нішы, у якой мільёны чалавек амаль што марылі пабегаць за сваіх кудлатых сяброў, і гэтая ідэя, мне падаецца, проста ляжала на паверхні. Вітаю, сябры, наліце сабе якога малачка ці кефірчыку, а я паспрабую без нахабных спойлераў разабрацца, ці купляць Stray. Адразу ад старту 19 ліпеня яна стала хітом, нават узначальвала спіс найлепшых гульняў па продажах у тым жа Steam. Шмат хто не чуў пра яе месяц таму, але соцсеткі пачалі бурболіць, і інфармацыйныя хвалі дайшлі нават да самых глыбока схаваных у нетрах сваёй гульнявой прадузятасці геймераў. Коцікі, а дакладней адзін кот, ці котка, у свеце кіберпанка. Мы апынемся ў тым свеце не адразу, а зваліўшыся ў нейкую каналізацыю, адкуль усю гульню нам патрэбна будзе шукаць шлях наверх, дадому. Першыя 5 хвілін, пакуль мы знаёмімся з гульнёй, кіраваннем і механікамі, нічога агулам і не адбываецца, акрамя вашага магчымага піску задавальнення. Адразу парастаўляем усе кропкі. Я сабачнік і да катоў стаўлюся спакойна, без піетэту, але першыя пару хвілін быў захоплены ўсім, што бачыў і адчуваў. Наколькі плаўна і неяк па-сапраўднаму кот робіць усё, што я націскаю, я амаль што проста бегаў кругамі, назіраючы за кудлатым. І гэта пры гульні на клаве, пэўна, ад геймпада можна было кайфануць яшчэ больш. Дарэчы, з клавай былі нюансы, калі трэба было бегчы, заціскаць адначасова Shift для паскарэння, націскаць Alt, каб скідваць зуркаў, гэта такія ворагі тут, і потым яшчэ Space, каб скокнуць. Той яшчэ цырк дюсалей для пальцаў. Мы падаем у каналізацыю ад сваіх сваякоў і трапляем у горад пад зямлёй, які населены роботамі і тымі самымі зуркамі. Гэта такая форма жыцця візуальна падобная на хэдкраба з Half-Life, і, як мы адразу амаль даведваемся, такая ж шкодная. Роботы же будуюць тут нешта накшталт сваёй цывілізацыі з крамамі, заводамі, інтэрнатамі і так далей. Як яны тут апынуліся, дзе ўсе людзі і што ўвогуле адбываецца, вы даведаецеся праз сюжэт, што стала для мяне адкрыццём. Бо сюжэт я тут і не чакаў увогуле, але ён тут апынуўся. Амаль увесь час ён будзе выглядаць па-простаму. Праходжанне лінейнае як страла, без якіх хіба варыянтаў, з некаторай колькасцю бакавых квестаў. Але пад канец паспрабуюць нават дадаць драмы, трагізму і глыбіні аповеда. То бок ён тут не для галачкі, але ж усё роўна падаецца быццам нітачка, каб правесці котку з пункта А ў пачатку гульні да пункта Б ў фінальную лакацыю. Нічога выбітнага. Але што тут дакладна выбітная гэта атмасфера. Гульня выглядае шыкоўна. Яна не мае экстра графікі ў сэнсе тэкстур, прамалёўкі, але багата на дробязі. Калі вы глядзіце на асяроддзе, вы бачыце сотні дэталей, якія насычаюць карцінку, і ваша вока не можа спыніцца іх заўважаць. Бачыце шыкоўны свет, які ўсё гэта запаўняе і надае аб'ём. Аб'ём памяшканням, напрыклад, надае і тое, што вы можаце заскочыць на якую шафу і ўбачыць гэты же пакой зусім з іншага ракурсу, далёка ўнізе падлогу, на якой толькі што стаялі, то бок вы амаль адчуваеце сябе ўнутры 3D-мадэлі, па якой вы можаце перасоўвацца ва ўсе плоскасці. 3D-платформер пра ката, дзе з месца можна перакуліць свет і пачаць свой рух уверх на дах дома, заскокваючы на кандышыны, скідваючы вазончыкі, прашпацараваць па балкону ці па трубам. Прастора безумоўна абмежавана, яна невялікая, але дзе пабегаць і паскакаць ёсць. І другое, але вы ўсё ж можаце скокнуць туды, куды можна. Толькі там, дзе гэта зручна, і каб геймер зноў-такі не пакутваў, вы не зможаце зваліцца з вакна, зваліцца з трубы ці не трапіць туды, куды нацэлілі скокнуць. У гэтым сэнсе, як і шмат у якіх яшчэ, тут гульня вельмі казуальна, то бок не простая, а спрошчаная. Яна не хоча, каб вы доўга і марудна паміраючы раз-пораз навучаліся нешта рабіць. Навучаліся трапна скакаць, навучаліся трымаць баланс, навучаліся не падыходзіць да краю і так далей. Распрацоўшчыкі пэўна клапаціліся не зрабіць супергульню. Яны намагаліся іншага, не перашкаджаць гульцу атрымліваць
пабегаць асалоду, быць катом. І гэта галоўнае правіла, якое трэба зразумець. Калі вы хочаце сапраўднага платформера са складанасцямі, нейкім напружваннем пры праходжанні, каб быў выклік вашым здольнасцям, то Stray не для таго. Stray задае задачкі, але яны хутчэй пра знайдзі тое, што ты яшчэ не клацнуў, ці такія, калі адказ знаходзіцца амаль за секунду до таго, як геймер задумаецца, так а што тут рабіць. Некаторая колькасць пагонь з уркамі, некалькі стэлс-моментаў з дронамі, ды амаль усё. Зноў такі геймер не павінен пакутаваць. Трошкі можа паднапружыцца, каб потым у параўнанні з яшчэ большай асалодай адчуваць магчымасць нічога не рабіць, а проста быць катом. Нездарма тут ёсць нават дасягненне ў 9 смярцей, як вядомы міф пра катовы колькасць іх жыццяў. Гэта трэба пастарацца, каб яго заімець, і гэта ачыўка ёсць толькі ў 30% гульцоў. І безумоўна, галоўнае тут, нягледзячы на ўсё астатняе, быць катом. Усе каціныя механікі, якія б вы хацелі, пэўна, акрамя лізання самі ведаеце чаго, тут ёсць. Можна шкрэпсці канапы, сцены, дзверы, дываны, драць гардзіны, скідваць рэчы з паліц, як проста праходзячы, так і лапкамі, ганяць мячы, націскаць пульты, лашчыцца да ног і путацца паміж імі, мяўкаць, засоўваць галаву ў пакеты, піць з луж, бурыць стос кніг і спаць. Спаць і яшчэ раз спаць. Паўсюль, дзе можна знайсці хоць нешта падобнае на посцілкі ці падушку пад срачку, напаўняючы прастору сваім мурканнем. Я лавіў сябе на тым, што праходзячы ўздоўж якога стала бачыў на ім прадметы, якія можна скінуць, то заскокваў і проста скідваў. Без мэты, бо я кот. Але ж таксама я лавіў сябе яшчэ на адной думцы, што мне проста нудна. Я не чакаў нейкага экшана, можа амаль што нічога не чакаў, але, скажам так, несур'ёзныя гульні мне цяжка даюцца. Гульня створана, каб вы проста ў ёй знаходзіліся і атрымлівалі ад гэтага асалоду. Усё, што геймплей надакручана, зроблена толькі з мэтай узмацніць паглыбленне. Музыка, якая, пэўна, не трапіла ў мяне сваім, як бы мовіць, робатавым бітам, ну але ж гэта зусім суб'ектыўшчына. Гук аб'ёмісты і сакавіты для паглыблення ў стан медытацыі і заспакойвання. Калі вы хочаце быць коцікам, то гэта гульня для вас. Гульня як кароткая ды атмасферная вандроўка, бо сюжэтная даўжыня ўсяго пры не самым хуткім стыле 5 гадзін. І гэта пры кошце ў $15 у Беларусі. Адразу скажу дзякуй сваім спонсарам на Patreon, з дапамогай якіх я змог набыць сабе гэту гульню для агляду. Гэта на самой справе адзін з самых адмоўных момантаў – кошт. Шчыра, гульня атмасферная, гульня як прыгожая карцінка ў інтэрнэце, на якую можна заліпнуць, паглядзець. Даюць магчымасць пабегаць за коціка некалькі гадзін, але мне сапраўды шкада гэтых грошаў. Мне здаецца, яна была павінна каштаваць значна менш. Ёсць гульні, якія за $15 прапануюць сабе столькі ўсяго, што ты за тыдзень не вывезеш на тачанцы. І я ўсё разумею, што кожны для сябе сам выстаўляе крытэрый, за што і колькі ён гатовы плаціць. Нехта скажа, што за магчымасць пабегаць коцікам ён гатовы даць болей, і ён будзе мець рацыю. Хто скажа, што гэта як плата за атракцыён на 5 гадзін, ці за некалькі ціхіх вечароў, бо іх дзіця будзе заняты коцікам, а не дурэннем ім галавы. Таксама будуць мець рацыю. А канкрэтна для мяне гэта гульня дакладна не каштуе свае грошы, а ў Еўропе дык увогуле амаль у 2 разы даражэй. Вынік. Купляйце, калі не шкада грошай і вельмі любіце коцікаў. Ці вашы дзеці любяць, ну, ці вам трэба зняць агляд для свайго YouTube-канала. А калі проста хочаце пабегаць, павандраваць, пачакайце зніжак ад Steam, ну, ці купіце што іншае. Напішыце ў каментарыі вашы ўражанні ад праходжання Stray і ці думаеце вы яе сабе набыць. Дзякуй усім, хто падтрымлівае маю справу рублём на Patreon, тым, хто пашырае мае відэі і прасоўвае іх у YouTube. Праз падабайкі ды каментарыі. Разам зробім вялікую беларускую гульнявую прастору. З вами быў Рудзі, усіх і кожнага абдымаю і да новых сустрэч.